Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Прапаную сённяшнюю праграму пачаць з віншаванняў. О, гэта мы любім. А каго і з чым будзем віншаваць? Усіх, хто мае дачыненне да службы, якая аб'ядноўвае людзей на адлегласці. Лесик, ты гаворыш нейкімі загадкамі. Што за служба такая? Яе паслугамі ты, Кася, і кожны з нас карыстаецца даволі часта. Сёння адзначаецца Сусветны дзень пошты. Сябры, сёння мы віншуем са святам усіх супрацоўнікаў паштовай службы. Так што, калі ўбачыце паштальёна, абавязкова павіншуйце Сусветным днём пошты. Бо дзякуючы сучаснай пошце, лісты і дакументы літаральна лятаюць з аднаго канца свету ў другі. І таму мы атрымліваем іх вельмі хутка. А вось у даўніну ўсё было складаней. Важныя весткі перадаваліся з дапамогай пешых ганцоў. Але такі спосаб перадачы навін быў вельмі павольным і нязручным. Асабліва, калі штосьці трэба было перадаць тэрмінова. У некаторых краінах выкарыстоўвалася галубіная пошта. Птушкі дакладна лятаюць хутчэй, чым ходзяць людзі. Але, думаю, голубы паштальёны маглі па розных прычынах і не данесці ліст да адрасата. Маеш рацыю, Ніколь. Таму з цягам часу людзі замянілі галубіную пошту на конную. О, на конях паведамленне дастаўляць было хутчэй і надзейней. Так, Лесик? Бясспрэчна. А са з'яўленнем новых відаў транспарту, чыгункі і аўтамабіляў, хуткасці дастаўкі і аб'ёмы карэспандэнцыі значна выраслі. Зараз пошту таксама дастаўляюць на паездах і машынах. Аўтамабілі, якія дастаўляюць нам лісты і пасылкі, маюць спецыяльныя надпісы. Вы абавязкова сустрэнеце іх на дарозе, калі будзеце ехаць кудысьці. А ці задумаліся вы, што дзякуючы пошце з'явілася некалькі зручных і карысных вынаходстваў? Ты маеш на ўвазе паштовыя канверты, Лесик? А яшчэ розныя маркі і паштоўкі. Правільна, дзяўчынкі. Прычым гэтыя вынаходкі не толькі дапамагаюць перадаваць інфармацыю. Самі маркі і паштоўкі можна калекцыяніраваць. А мне падабаецца, што па пошце можна даслаць не толькі ліст, але і падарунак родным ці сябрам. Правільна, бо паштовая служба дастаўляе і грузы, і самыя розныя тавары. Вось такая неабходная пошта. Яшчэ раз віншуем усіх, хто мае дачыненне да паштовай службы. А мы ўсе маем. Проста мы не супрацоўнікі, а карыстальнікі. Лагічна, Ніколь. Тады усіх нас са святам. І ў падарунак для ўсіх цікавы ранішні мультфільм. Пашанцавала Машы. Кася, ты пра што? Пра яе сябра, Мішу. Ён такі... Строгі, не дазваляе Машы гарэзіць. Але з ім усё роўна не засумуеш. А табе з намі сумна? Не, ніколечкі, вы цудоўныя сябры. Проста мне б хацелася пазнаёміцца з кімсьці новым, можа нават казачным. Не праблема, Кася. Выконваю твоё жаданне. У цябе ёсць знаёмы казачны персанаж, Лесик? Ці мы сустрэнемся з мультыплікацыйным героем? Дзяўчынкі, менш пытанняў. Зараз самі ўсё ўбачыце. Лесик, дык гэта ж добра знаёмы нам янот. Памылілася, Кася. Гэта янотападобны сабака. А чаму ён так называецца? Гэта адначасова суродзіч сабакі і янота? І янот, і янотападобны сабака прадстаўнікі аднаго атрада, драпежныя, але з розных сямействаў. Янотападобны сабака – сямейства псовых, янот з янотавых. Тады чаму гэта сабака называецца янотападобным? За знешняе падабенства. Ты ж сама гэта заўважыла. Вельмі сімпатычная жывёла, з такім багатым футрам. Янотападобныя сабакі не толькі сімпатычныя, але і вельмі цікавыя жывёлы.
Уяві, яны драпежнікі, а з задавальненнем ласуюцца і самай разнастайнай расліннай ежай, садавіной, ягадамі, жалудамі, насеннем, арэхамі. Ну, знайшоў чым здзівіць. Мішкі таксама любяць раслінную ежу. А вось і яшчэ адна незвычайная якасць янотападобных сабак. Яны назапашваюць на працягу лета і восені вялікія запасы падскурнага тлушчу. О, хочаш сказаць, Лесік, што ўзімку сабакі ўпадаюць у спячку? У раёнах з працяглай і шматснежнай зімой так і робяць. Сабака-мішка-янот. А спяць яны ў бярлогах, як мішкі? Не, Кася, і гэта яшчэ адна цікавая асаблівасць гэтых жывёл. Сховішчам янотападобным сабакам служаць часцей за ўсё норы. Вось дык ну, сабакі рыюць норы? Сам звярок дрэнны землякоп. Калі і выкапае нару, то не глыбокую, з адным выхадам. Часцей за ўсё жывёлы селяцца ў норах барсукоў. Вось дык ну, яны праганяюць гаспадароў? Не, селіцца ў пакінутых норах. Але нярэдкія выпадкі, калі ў барсуковым гарадзішчы адначасова жывуць і барсукі, і янотападобныя сабакі. Як суседзі. А яны не сварацца? Не, таму што займаюць розныя часткі падземнага лабірынта і карыстаюцца рознымі выхадамі. Хітранькія якія. Янотападобныя сабакі сапраўды хітрыя, не паспрачаешся. Трапіўшы ў бязвыхаднае становішча, яны прыкідваюцца мёртвымі, заплюшчваюць вочы, затойваюць дыханне І чакаюць зручнага моманту, каб неўзаметку ўцячы ад ворагаў? Менавіта так. Значыць, знешне падобныя да янотаў любяць ласавацца ягадамі і назапашваюць тлушч, як мішкі. Жывуць у норах, як мышкі, умеюць хітрыць, як ліскі. Вось гэта разнастайныя жывёлы. А я гаварыў, што янотападобныя сабакі не менш цікавыя, чым казачныя персанажы. Дзякуй, Лесік, за дзіўнае знаёмства. Здорово, што ў Беларусі жыве столькі розных звяроў і птушак. Сапраўды, прырода нашай краіны вельмі цікавая і разнастайная. Такая ж, як і мультыплікацыйны свет. Мультиков жа так много. І ты гатовая паглядзець адзін з мноства зараз жа, так, Кася? І я гатовая, і дзеткі. Так што уключай нам чарговы ранішні мультфільм. Сябры, нагадваем, што сёння адзначаецца Сусветны дзень пошты. І мы віншуем усіх супрацоўнікаў паштовай службы, Якія робяць вельмі важную І час ад часу вельмі складаную справу. Ты маеш на ўвазе які-небудзь канкрэтны выпадак, Лесік? Менавіта. Як вы думаеце, ці дойдзе да адрасата ліст, на канверце якога няма дакладнага адраса? Думаю, гэта немагчыма. А вось і магчыма. У аднаго турыста, які наведаў Ісландыю, не было адраса чалавека, якому ён захацеў даслаць ліст. Напэўна, ён хацеў аддзячыць гаспадароў, у якіх гасціў. Магчыма. І што ж ён зрабіў? Знайшоў вельмі арыгінальнае выйсце з сітуацыі. У турыста была вельмі добрая памяць. Таму ён замест таго, каб напісаць на канверце дакладны адрас, намаляваў на ім карту. І абазначыў шлях дастаўкі ліста? Так, надпіс на канверце такі: краіна Ісландыя, горад Будардалюр, імя, конная ферма, дзе жывуць бацькі з 3 дзецьмі і мноства авечак. І што? Па схеме і апісанні ліст дайшоў да адрасата? Уявіце сабе! Хаця паштальёну прыйшлося не зусім проста. О, малайчына паштальён праявіў кемлівасць. Але давайте лепш не будзем ускладняць працу паштальёнам і дасылаць лісты з акуратна і разборліва напісаным адрасам. Дамовіліся. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм.
А зараз трэба развітвацца. На жаль, час нашай праграмы выйшаў. Але наперадзе нас чакае цудоўны дзянёк. Сябры, правядзіце яго карысна. Цікава. А самае галоўнае – весела. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не проспіце!